Тут ничего хорошего не будет. Такого ж сцэнара не можа быць для Беларусі. Пытанне, што мы можам зрабіць? З Расіі можам працаваць. Класна, нам еўразвяз будзе хутчэй за ўсё даваць датацыі. Тыя грошы расійскія гэта нішто. Это заброшенные дома. Стала жыць лепей. Мы реально уже переходим в область фантазии. А як вы лічыце, ці можа Беларусь выжыць без Расіі? Ці ўвогуле ёсць такая магчымасць? Ну, давайте на пачатак прааналізуем палітыку Расіі ў дачыненні да Беларусі на працягу гэтых 30 год. Як мы бачым, людзі, нягледзячы на інтэграцыю, якая доўжылася з 96-го году, лепей не жывуць. Сітуацыя ўвогуле ў шмат якіх накірунках жыцця пагоршылася яшчэ нават да падзеяў 20-го году. Ну, але агульна ў геапалітычным плане, у плане нацыянальных інтарэсаў, што мы маем? Ну, перш за ўсё, Расія ўвесь гэты час падтрымлівала рэжым Лукашенка. З большай актыўнасцю, з меншай актыўнасцю, але для яе гэта быў прыярытэт. Недэмакратычны рэжым у Беларусі, створаны рукамі Масквы, а ён быў створаны рукамі Масквы. Нават калі мы прыгадаем 96-й год, калі канстытуцыйна абраны парламент пачаў працэдуру імпічмента, прыехала дэлегацыя з Масквы і фактычна злагодзіла канфлікт, які выкарыстаў Лукашенка, узурпаваўшы абсалютна ўсю ўладу. Потым фінансавыя датацыі, эканамічныя датацыі, яны не былі ў пустэчу. Гэта была плата за геапалітычную лаяльнасць, фактычна купляючы беларускую дзяржаву ў сэнсе геапалітычнай прасторы і геапалітычных прыярытэтаў. Інтарэсы і арыентацыя на Европу цалкам палітычная і геапалітычная цалкам была ануляваная. Беларусь была выкінутая з Рады Европы, сувязі з еўрапейскімі краінамі, нават і Расія была ў Радзе Европы, а Беларусь не была. Сувязі з еўрапейскімі краінамі палітычныя былі абнулены фактычна гэта было да 19-го году і гэтак далей. То бок Беларусь страціла сваю суб'ектнасць геапалітычную, менавіта абапіраючыся на Расію, а Расія такім чынам пакупала лаяльнасць. Другі момант – пытанне бяспекі. Беларусь сённяшні, па выніку вось гэтай расійскай палітыкі арыентацыі на Расію, Беларусь сталася саагрэсарам у вайне супраць Украіны. І такім чынам уся, не толькі гэтая кароткая гісторыя нашай незалежнасці з 94-го году, а папярэдняя гісторыя, уся наша, менавіта беларуская гісторыя, сведчыла пра тое, што Расія з'яўлялася крыніцай дэстабілізацыі палітычнай, дэмакратызацыі палітычнай у Беларусі і каланізацыі нашай краіны, вынік чаго мы зараз усе адчуваем, знаходзячыся па-за межамі Беларусі, бо якраз такі дзякуючы Расіі Лукашенко утрымаўся пры ўладзе ў 20-м годзе. Ну так, я згодна, мы з гэтай жа нагоды зараз аб гэтым размаўляем, але сэнс у тым, што калі размаўляць пра будучыню, што мы можам з гэтым прабіць і ці там трэба з гэтым штосьці рабіць. Ось у Івана меркаванне, што з Расіі можам працаваць. Правильно я разумею? Да, но еще тут есть нюанс. Я думаю, что совершенно другое было бы отношение, если бы, например, благодаря России Лукашенко в 2020 году не удержался. То есть, на самом деле, в 2020 году, я очень помню момент, можно там сказать, это наивно, я уверен, что, Павел, вы писали в Фейсбуке, что все белорусы наивные в этом смысле, но я очень хорошо помню момент, когда арестовали вагнеровцев в санатории, и потом, когда сам Лукашенко начал думать, что кампания 2020 года – это вмешательство России в политику, когда действительно в России не совсем понимали, что будет происходить. И они хотели использовать то, что происходит в Беларуси, чтобы, грубо говоря, как-то сместить того же Лукашенко. Просто стало быстро понятно, что не с кем договариваться, никто власть не перехватил, инициативу не перехватил. Да, но в целом это абсолютно как бы обычная вещь, когда ты апеллируешь к каким-то иностранным, например, блокам, да, за поддержкой. Как мы апеллируем, например, к Европейскому Союзу, апеллировали тоже в 2020 году потом, особенно когда уже все выехало за рубеж. Точно так же надеялись и люди, и политики на Россию.
И мы, наверное, бы тоже по-другому бы говорили. Мы бы сейчас говорили, ой, как здорово, вот поддержали, да, помогли Лукашенко снять, и так далее, так далее, так далее. Я согласен, что за последние 30 лет Россия, к сожалению, играла в основном негативную роль в политическом плане. Но, с другой стороны, то, что происходило в 90-х, в 96-м году, к сожалению, уже в России демократия дала серьезную трещину. Да, они сами там боролись с коммунистами, не знали, что делать. Ельцин был уже, скажем так, не тот. Вот. И мы на самом деле не знаем, мы никогда, к сожалению, не имели возможности взаимодействовать как бы с какой-то Россией, которая продемократическая. Или которая хотя бы, например, поддерживает права человека. У нас нет этого опыта. Ну, В этом проблема. Мы яшчэ перайдзем да продэмакратычнай Расіі. Ліза, твоё меркаванне. Вось ты за супраць роў з кракадзіламі или ці за, ці супраць рва з кракадзіламі паміж Расіяй і Беларусю? Ну, я дакладна не за роў з кракадзіламі. Я разумею, якую апаснасць нясе Расія, якую нанесла вось апошнія 30 гадоў, але я думаю, што гэта ўсё зноў-такі пра дыверсіфікацыю рызыкаў эканомікі. Як мы залежым зараз толькі ад Расіі ў плане эканомікі, залежыць толькі ад еўразвязу эканомікі, гэта таксама дрэнна. Ну і насамрэч... Ну, а чаму не? Шмат краін у еўразвязе, якія ад Расіі ў эканомікі не залежаць. Залежаць толькі ад тых краін іншых у еўразвязе. І яны ж жывуць добра, і ўзровень жыцця ў іх высокі, і даходы, і гэтак далей. І ніякіх ад Расіі у іх залежнасці няма. Ну, мне падаецца, што ёсць пэўная залежнасць, улічваючы, што мы жывем у глобальнай эканоміцы. Ну, зараз там у Нямецчыне незразумела, што там з коштамі на газ, набываюць яны яго, не набываюць. Канешне, мы ўсе залежым у пэўнай ступені ад Расіі. Было б добра, калі Расія была б дэмакратычнай, мы маглі бы з імі супрацоўнічаць, нармальныя адносіны выстройваць, таму што тыя ж датацыі, тыпу, ну, класна, нам еўразвяз будзе хутчэй за ўсё даваць датацыі, калі мы будзем далучацца да еўразвязу. Хацела. Так. Але датацыі для эканомікі, проста ўліванне, інвестыцыі, гэта ж добра. Проста пытанне зноў-такі палітычнага рэжыму ў краінах, якія гэтыя ўліванні робяць. Ну, добра, а што вось, ну, напрыклад, Павел, ты можаш адказаць на вот тым людзям, ну, напрыклад, у нас зараз гэта Ліза і Ваня, вось гэтым людзям, якія кажуць, да, то бок твоя пазіцыя адносна з Расіяй, яна больш радыкальная. Што адказваць на эканамічнае пытанне? Давайте возьмем прыклад. Я вельмі часта ўзгадваю. Расія, датацыя, укладае грошы, гэта добра. Прывядзіце мне хоць адзін прыклад рэгіёну, адарванай тэрыторыі, там, Прыднестров'я ці Абхазія, Асетыі, якая стала жыць лепей. Нягледзячы на тое, што Расія атрымоўвае мільярды, штодзённа 1 мільярд за продаж газу, нафты і іншых энерганосьбітаў. Безрабоцце Абхазіі, Асетыі, якую яны адарвалі ад Грузіі, амаль 90%. Беспрацоўе Чачні, якая полукрымінальная, якая датацыённая, амаль 80-90%. Палова там Чачні з'ехала ў Маскву. Адзін з самых буйных рэгіёнаў, які па геаграфічнаму абшару роўнай Еўропе, Рэспубліка Саха, адзін з самых збеднелых, дзе здабываюцца дыаманты. І паглядзіце зараз, гэта Расія, агромістая Расія, якая гэтую тэрыторыю, ось 1/6 сушы, утрымлівае 300 год. Ні адзін рэгіён, нават Смаленск вазьміце, у параўнанні з Беларусіяй ввогуле адсталы. Ні адзін рэгіён Расія не была ў стане развіць такім чынам, каб можна было параўнаць нават з Еўропай. Вазьміце зараз Польшчу. 30 год прайшло, не 30, 20 год прайшло з таго моманту, як Польша уступіла ў еўрапейскі звяз. Я з 96-го вельмі часта прыязджаў у Польшчу, з 2006-го жыву ў Польшчы. Настала. Яна змянялася на маіх вачах. Яна стала супер развітай у параўнанні нават, я ўжо не кажу пра Расію, з рэгіёнам усходнім, еўрапейскай дзяржавай. Камунікацыя, дарогі, гарадская камунікацыя, узровень камфортнасці жыцця простых людзей неймаверна за 20 год развіўся. Так, Польшча адна з самых датуемых краін у еўрапейскім звязе. Хіба ў год яны атрымоўваюць каля 11 мільярдаў еўра на розныя праекты, частку яны выплачваюць свайго бюджэту. Вазьміце Славенію, вазьміце Харватыю,
Возьмите Болгарію, якая прасілася ў Савецкі Саюз 16-й рэспублікай. Як еўрапейскі звяз, інтэграцыя з еўрапейскім звязам паўплывала на ўзровень развіцця. И возьмите яшчэ раз, возьмите Приднестровье. Ну, слушайте, ну это же вы аналогии странные. Вы Беларусь сравниваете с регионами, а не странами. Ну, давайте возьмем Казахстан. Казахстан – суверенное государство. Находится в ОДКБ, то есть в союзе военном с Российской Федерацией, в таможенном союзе, и находится на стыке двух геополитических монстров – Китая, да, и России. В Казахстане идет экономическое развитие. Ну, конечно, если Приднестровье взять Осетию, так это ж, простите, это даже не государство. Неважно, я кажу про территории, неважно. Это показчик прагрэсіўнасці датацыі. То бок гэтыя датацыі ввогуле, ну, тэрыторыя самой Расіі, яна не прагрэсіўная, яна стагнуючая. Расія не ў стане нават саму сябе развіваць. Я просто показываю да чаго, як змяняюць і на што ўплываюць геапалітычныя вектары ці эканамічныя вектары арыентацыі. Но это другой вопрос. Немножко правильно, потому что никто же не означает, что, торгуя с Россией, имея хорошие отношения с Россией, мы не можем получать дотации из Европейского Союза. И мы это начали делать уже перед 2020 годом. И мы же тоже начали делать там экономические реформы. Был пакет реформы ВФ. То, что вы не делали, это, конечно, провал. Но переход бы на рыночную экономику нам бы обеспечил интеграцию. Даже в строительных стандартах мы уже начали переходить на ИСО, да, и материалы сертифицировать по европейским образцам. То есть вопрос как бы экономической интеграции, политик, он как бы, ну, наверное, не совсем связан с геополитикой, он где-то параллелен. Но я могу тогда вспомнить пример там Латвии, например, которая хоть и входит в Европейский Союз, но когда я приезжаю, вижу там, что люди практически уезжают, да, что население Риги падает, что там стоят заброшенные дома. Ну, вот есть и такие примеры. Страна находится в Евросоюзе, но, конечно, пожалуйста, успеха не происходит. Это внутренняя миграция. Я уявляю, что было бы с Латвией, коли бы она засталась у неким интеграцией. Да, но мы просто берем Польшу, у которой 40 миллионов человек, у которой самодостаточный внутренний рынок для внутреннего потребления, да, у которой есть выход к морю с портами. И начинаем сравнивать как бы с Белоруссией, которая немножко в другой ситуации даже демографически. Вот в чем вопрос. И тут, чтобы не было такого эффекта у нас, как в Латвии, да, что, грубо говоря, скорее мы подключимся к системе, из нас высосут трудовые соки, ну и мы там как-то будем вот в режиме болтаться пограничной территории. Да? То бок, калі ёсць пагроза таго, што людзі будуць ехаць туды, дзе лепей, трэба туды арыентавацца на Расію. І тут пытанне гандаль, не гандаль, ён не звязаны з пытаннем выжывіць Беларусь з Расіяй ці не выжывіць. Канешне, мы можам, знаходзячыся ў еўрапейскай сістэме ўзаемаадносінаў, гандляваць з Кітаем і гандляваць з Расіяй, але гэта гандаль не датацыённы. Гэта гандаль, мы лепей гандляваць і арыентавацца на захад у гандлю і сваю гаспадарку развіваць, арыентуючыся на Еўропу, а не арыентуючыся на Расію. І другі момант, калі мы кажам там пра дэмаграфію, пра праблемы, конечно, яны будуць, яны ў кожнай краіне ёсць. З'ездзіце на Сіцылію, там ёсць шмат гарадоў, якія проста стаяць пустыя. І можна за 1 еўра набыць нават там дом сабе і займацца яго развіццём. Можна паехаць у Іспанію, дзе таксама праблема. У любым частцы свету, Станы, Злучаных Штатах Амерыкі таксама могуць быць праблемы. Пытанне ў перспектывах развіцця. Што дае ўзаемадзеянне, ўзаемаадносіны з тым ці іншым рэгіёнам. Для Беларусі ўзаемадзеянне, сціслае ўзаемадзеянне і арыентацыя на Расію нічога добрага ў кантэксце гістарычным, палітычным не давала. Арыентацыя на Еўропу, будаванне эканомікі па еўрапейскіх стандартах, фарміраванне сістэмы палітычнай па еўрапейскім стандартах стварае умовы для нармальнага развіцця. А ключовым пытаннем павінна быць не тое там роў з кракадзіламі, а ці будзе мяжа з Расіяй, ці не. Бо гэта вось з'яўляецца прынцыповым. Ці мы павінны вярнуць мяжу з Расіяй нармальную? У нас яе ніколі не было нармальнай. Там быў перыяд, калі стаялі не памежнікі, а мытнікі. Але пытанне ключовае. Ці ў нас будзе мяжа з Расіяй, з
мытны саюз, не мытны саюз, мыць не будзе, бо гэта ўжо ўплывае на эканамічныя адносіны. Мяжа, мытны саюз павышае кошты, тарыфы і гэтак далей. Але гэта ў сваю чаргу пераарыентоўвае гаспадарку на захад. Але ніякім разе не азначае, што мы не можам гандляваць, напрыклад, з Расіяй. Але калі пытанне толькі ў гістарычным і палітычным кантэксце, ну, з палякамі у нас там таксама не заўсёды былі добрыя адносіны. Там таксама у палякаў былі імперыялістычныя нейкія захады ў дачыненні да Беларусі. Ці з імі мы таксама будзем мяжу будаваць, таму што мы з імі раней не сябравалі. Ну і калі Беларусі нехта збіраецца даць грошы, то тут ужо пытанне у нашай палітычнай сістэме, як гэтыя грошы будуць размяркоўвацца. Таму што там... Ніхто не збіраецца. Ну, Расія дае, там, да 2020 года еўразвяз таксама даваў грошы. Там такія маленькія грошы Расія дае. Ну, параўнанні з тым, што дае еўразвяз, нават калі ты яшчэ толькі на шляху да ўступлення ў еўразвяз, гэтыя грошы расійскія, гэта нішто. За 30 год, згодна з рознымі там падлікамі, Беларусі ў датацыях, у паніжаных коштах, у прэферэнцыях, у наўпроставых крэдытах атрымала больш за 100 мільярдаў. Рознага кшталту фінансавай і крэдытнай дапамогі, а таксама ільготных коштаў на нафту, на газ. 100 мільярдаў. За гэтыя грошы можна было б з Беларусі пабудаваць две эканамічна развітыя Польшчы. То есть мы немножко, мне кажется, вельми спрощаем пытание про межу. Потому что, ну, как вы себе представляете, появится граница, если, например, будет при этом граница с Евросоюзом? То есть мы как бы обложимся границами, и у нас появятся торговые экономические барьеры одновременно с двух сторон. Ну вот точно это будет очень полезно для экономики. То есть мне кажется, вопрос же ставится очень хитро, потому что на самом деле организация границы с Россией это на самом деле обозначает вступление Беларуси в Европейский Союз. Потому что представить себе, что мы поставим границу и не вступим в Европейский Союз, да, ну очень сложно. Да? Потому что мы как бы должны находиться в каком-то таможенном пространстве. Это же не просто такой граница, это еще вопрос заградительных пошлин. Да? Вот Европейский Союз, например, есть пошлины на импорт китайских электромобилей. Например. Да? В Беларуси их нет, например. Ну хорошо. То есть поставить границу, это значит ввести тогда единый режим. Да? Ну, и тут получается как бы интересный вопрос. А вообще может ли Республика Беларусь вступить в Евросоюз, например, раньше, чем Россия? И как это будет происходить? То есть мы сначала поставим границу, потом мы будем жить там 10 лет, например, с двумя границами, и потом получается как? Потом вступим. То есть, ну, вот якраз, Іване, ось гэта і ёсць спрашчэнне. Па-першае, Расія ніколі ў еўразвяз не ўступіць, і нават гэтае пытанне не варта разглядаць. І Расія ў тым кшталце, якім яна існуе, будзе заўсёды аўтарытарнай Расіяй. Ніколі там не будзе дэмакратыі. Ніколі гэта не будзе федэрацыя кшталту Злучаных Штатаў Амерыкі. Это заўсёды будзе выклік. А на чым аснована это мнение? Вот это никогда. Ну, вот... Гэта аснована меркаванне на сучаснай гісторыі. І на гісторыі, якую Расія прайшла пачынаючы з 90-х гадоў. Але вертаючись... Ну, то есть вы предсказываете будущее. Фашистская Германия, она, допустим, смогла трансформироваться в современное федеративное государство, а Россия никогда не сможет. Ну, Нямецчына, ну, па-першае, яна мела значна большую, там, умоўна, грамадзянскую культуру і свядомасць, і пасля паразу ў вайне яна атрымала магчымасці плана Маршала, тым больш, што яна была падзеленая, атрымала магчымасці, дзякуючы гэтаму якраз і спарадзіўся еўрапейскі звяз, а пра Расію, то гэта мы будзем доўга... для России? Не будзе ніякага плана Маршала. Гэта ілюзіі, гэта, ну, скажем, небяспечныя ілюзіі, якімі карміліся доўгі час у Еўропе, Еўропа ад Ла-Манша да Владывастоку. Але вяртаючыся да мяжы, не абавязкова нам там чакаць, калі мы ўступім у еўразвяз, это вельмі доўгі шлях. Ёсць значна больш карацейшая, пра якія умоўная пазіцыя, дэмакратычная супольнасць агулам павінна думаць зараз. Украіна, Малдова, Грузія падпісалі дамовы пра асацыяцыю з еўрапейскім звязам. Украіна ў 2014 годзе, пазней Грузія і Малдова, гэта адчыненыя межы, безвізавыя рэжымы, ўзаемаадносіны, таксама свабодная зона гандлёвая.
і украінцы атрымалі магчымасць у пэўных катэгорыях тавараў спакойна дагандляваць з еўрапейскім звязам, пераарыентаваліся на захад, ніякіх праблемаў гэта умоўна не стварыла. Я бы не сказал, что экономика Украины это образец. Ну, гэта не сведчанне прыкладу, гэта сведчанне магчымасцяў. И Молдова тоже пример. Конечно, існаваць 150, даже нават больш гадоў пад Расійскай Федэрацыі, потым у сістэме расійскіх каштоўнасцей алігархату, калі цалкам раскрадаецца гаспадарка, то гэта мы павінны ўлічваць. І Беларусь, атрымаўшы магчымасць, падпісаўшы дамоўленасць пра асацыяцыю, гэта можна зрабіць вельмі хутка, на працягу 2 дзён. Просто гэты пакет дакументаў трэба рыхтаваць зараз. Вось гэтую стратэгію ўзаемадзеяння з Европай трэба прадумваць зараз і не казаць пра нейкія абстрактныя словы пра Беларусь, а падрыхтаваць ясны канкрэтны пакет узаемадносінаў з еўрапейскім звязам і Беларусі, калі адбудуцца перамены, і каб еўрапейцы гэта таксама разумелі. Ой, я тут извините, да, может, я много, но я вот тут должен прокомментировать. Но, Павел, вы как бы сейчас немножко... мы реально уже переходим в область фантазий. Да? Вот мы сейчас были на контактной группе с Еврокомиссией. Вот я был в июне, Антон от нашей команды был в декабре. Там кто-то, не знаю, Ковалевский или кто, тоже задает вопрос, что мы хотим готовиться к вступлению Беларуси в Евросоюз. Им отвечают. Мы были в External Election Service, это МИД, аналог МИДа Европейского Союза, да? Отвечают, а как вы себе это представляете? У нас с Украиной 6 тысяч чиновников с нашей стороны и с их стороны несколько лет готовят гармонизацию законодательства и так далее, так далее, так далее. Как вы себе этот процесс представляете подготовки? Это же не то, что там написать, не знаю, на 30 страниц документ. Конституция это есть. Что-то такое. Что значит готовиться? Заявление делать или что? Кто будет готов? Умова про асацыяцыю і ўступленне гэта розныя рэчы. Умова про асацыяцыю, гандлёвыя дамоўленасці ёсць паміж еўрапейскім звязам і Турцыяй. Ёсць адмысловыя дамоўленасці у міжмор'і. Как готовить, если нет государства второго, которое готовит? Гэта пакет дакументаў умоўна павінен быць прапрацаваны. Чаму апозіцыя не можа? Потому что есть Европейским Союзом признана Государственная Республика Беларусь. Представительство Евросоюза работает в Минске. Для них есть государство. Ёсць магчымасць просто нават на ўзроўні нейкіх стратэгічных груп гэта прапрацаваць. Гэта не азначае, што яны павінны абавязкова быць адразу для еўрапейскага звязу. Замест таго, каб разважаць, увойдзе Расія ў еўрапейскі звяз ці не ўвойдзе, трэба разважаць і размаўляць з еўрапейцамі не пра тое, мы хацім інтэгравацца, а пра тое, якія магчымасці могуць быць выкарыстаны еўрапейскім звязам у працэсе, напрыклад, дэмакратызацыі Беларусі, якія умовы неабходны, каб падпісаць умову пра асацыяцыю. Чаму пра гэта не размаўляюць? Пра гэта вядома, падаецца так. Пра гэта даволі вядомая інфармацыя, но просто наколькі я памятаю, каб падрыхтаваць этот пакет дакументаў для асацыяцыі, 1500 сторонак дакументаў, дзе ты апісваеш усё, што звязана з Рэспублікай Беларусь, у якім яна зараз стане, ўсё пра заканадаўства, і мы будзем просто фантазаваць гэтую інфармацыю. Умова пра асацыяцыю там абсолютно простая рэч. Там гаворка вядзецца пра пералік пэўных стандартаў гандлёвых і нават не палітычных. Так, ладно, подожди. Просто нават прааналізаваць гэты факт мы не ў стане. Просто сесть, собраться, прааналізаваць, ці магчыма падпісанне умовы пра асацыяцыю. Мы адразу кажам, не, гэта немагчыма, таму давайте сябраваць з Расіяй, таму давайте пакінем адчыненую мяжу, няхай нас з алігархіі купяць гаспадарку расійскую і ніколі не будзе дэмакраты. Вось самы просты метод, просты механізм нічога не рабіць. Калі у нас застанецца мяжа з Расіяй, то бок павінны тады падымаць пытанне, ці мы застаемся ў саюзе з Расіяй. Ці застаемся мы ў саюзе з Расіяй? Когда? Сейчас? Через 5 лет. Прыйдзе... Пасля пераменаў у Беларусі. Дам пытанне. Чакай. Вельмі цікавая спрэчка, але яшчэ ёсць пытанне, я думаю, што вы зможаце паспрачацца па кожнаму з іх. І вось маё наступнае пытанне, якраз я хочу вас крыху падвесці да вось гэтай
гіпатетычнай патэнцыйнай Расіі. То бок мы шмат кажам пра новую Беларусь, а што такое новая Расія? Ці магчыма быць новай Расіі? І як яна будзе выглядаць? Ці ёсць у нас шанец побачыць? Коллеги, нехай откажу тут. Слушайте, я думаю, что возможно. И основной фактор, про который мы тоже часто забываем, но про который, кстати, не забывают наши западные страны, которые поддерживают демократию в Беларуси, у нас же происходит эскалация в мире на гораздо более высоком уровне. Есть Китай. И на самом деле эта проблема гораздо более серьезная, чем Путин и Россия для Запада. Потому что Россия, в отличие от Китая, она не экономический конкурент. Да? Ты далеко не уходи. Я далеко не ухожу, хорошо, я возвращаюсь. Так вот, как бы Китай – это же угроза для России в том числе. И если мыслить такими крупными мазками, то, конечно, Россия, она ближе к Европе. Россия – это европейское государство. Как Петр прорубил окно в Европу, в принципе, все. Она дружили европейские монархии, да, в союзах были и так далее, и так далее. То есть, вопрос такого никогда не стояло. Что как бы нужно для этого? Нужно, чтобы действительно Россия по-настоящему стала децентрализованным государством, федеративным государством. Но яны не хочуць. А что значит яны не хочуць? Хто? Путин не хочет. А хотят ли этого... Гэтага не хочуць, выглядае так, что нават либеральные, so-called либеральные россияне... Нет, это неправда. Мне кажется, вот вопрос как бы децентрализации, он с 90-х муссируется. И более того, первый срок Бориса Ельцина и второй, да, то есть они как бы этим занимались. Там же была реформа Совета Федерации, когда убрали глав регионов и начали назначать людей. Так, пакуль выглядае так, што калі ты іх пытаеш пра тое, што можа Расіі пара ўжо там крыху расфарміравацца, яны адказваюць, што ой, так а як жа яны там без нас могуць жыць, а як жа ж грошы, а мы ж іх там... Хто без кого? А? Без цэнтралізаванай дзяржавы, тыпу... Да, як яны вось гэтыя ўсе рэгіёны ці краіны змогуць без нас, без моцнага расійскага цэнтра жыць. Ладно. Смогут. Россия, твое бачанне новой России, это децентрализация. Да, это федеративное устройство, реальное федеративное устройство, когда регионы будут иметь гораздо больше слова в политике, и мы даже на уровне регионов будем больше налаживать взаимодействие, чем на уровне, например, федеральных властей. И для Беларуси это тоже открывает возможности, потому что на уровне регионов, я думаю, что нам тоже будет проще лоббировать интересы своего государства. Поэтому я думаю, что мы тут должны точно заинтересованы быть в таком варианте. Мне просто падаецца, што Расія, калі нават не будзе поўнасцю дэмакратычнай дзяржавай, то яна будзе як мінімум менш аўтарытарнай. Нават у еўрапейскім звязе ёсць краіны, якія не славяцца сваёй дэмакратыяй, тая ж Венгрыя. Яны застаюцца з імі, гандлююць, нейкія зносіны нармальныя падтрымліваюць, вайны не здараецца. Чаму такога ж сцэнара не можа быць для Беларусі? Просто там же ёсць механізмы еўрапейскага звязу, якія Венгрыю і Орбана нармалізуюць. Венгрыя ў еўрапейскім звязе і Венгрыя ў НАТО. І Венгрыя падпарадковваецца стандартам і ціску міжнароднаму, хаця і блакуе некаторыя рашэнні, блакавала пры гэтым. Вось калі Беларусь будзе ў НАТО еўрапейскім звязе, то, конечно, мы можем спокойно, уже маючы сістэму бяспекі і гаранты знешне того, что нас не закрануць імперскія амбіцыі России, можем гандляваць. Нешта Літва і Латвія не вельмі спакойныя, хоць... Яны не вельмі спакойныя, бо што вы прапануеце, каб яны выйшлі з НАТО і далучыліся да Расіі? Не прапануем. Так пытанне ў тым, што, канешне, Захад не быў гатовы да гэтай вайны. І зараз нават не гатовы да вайны. Ён гатовы гандлявацца коштам інтарэсаў тэрытарыяльных Украіны, коштам інтарэсаў Беларусі, абы не было вайны. Вось там вот эта ментальнасць, абы не было вайны, вельмі моцная, закаранелая. Но адносна будучыні Расіі, такая прастора, як Расія, можа існаваць толькі як аўтарытарная прастора, ці не існаваць увогуле. То бок вось той аспект федералізацыі, ён, безумоўна, крытычны. Дэцэнтралізацыя Расіі прывядзе імгненна да
выхаду некаторых рэспублік са складу ці жаданні выхаду некаторых рэспублік са складу федэрацыі, гэта было ў 90-м, Чачня. І што яны будуць цікава рабіць з Чачнёй? Дазволяць ім выйсці, калі яны дазволяць выйсці Чачні з складу Расійскай Федэрацыі, то імгненна іншыя рэспублікі, Рэспубліка Тыва, Рэспубліка Саха, Рэспубліка Татарстан, Рэспубліка Башкортостан заявяць про тое, што мы хотим таксама незалежнасці. А кто Это может быть. Я абсолютно допускаю, что некоторые части могут выйти. Но потом, как это было после распада так яны не дазволяць. Почему? Ну, они живут в Литве, Латвии дозволили, и Беларуси дозволили. Прабачце, гэтыя пытанні выхаду адразу прывяло да эскалацыі. У Малдове прывяло да эскалацыі. Яны не дазволілі выйсці Літве, калі Літва заявіла пра тое, што яны выходзяць з Савецкага Саюзу, туды накіравалі танкі ў 90-х. Но вышло же. І падавілі гэтае жаданне пратэсту ў крыві. Тое ж самае, калі заявіла Грузія пра незалежнасць, у Тбілісі з'явіліся танкі. Баку заявіла пра незалежнасць, то гэта людзі, гэта грамадствы, краіны, якія крывёю заплацілі за сваю незалежнасць. Тое ж самае Чачня. Две вайны чачэнскія. Две вайны. І які вынік? Там фактычна на сённяшні дзень сітуацыя вельмі абвострана. Як толькі пачне цэнтр расслабляцца, там узнікне знову пытанне сепаратызму і ўнутранай вайны. Но хорошо, ну да. А если Российская Федерация распадется на 40 стран, то вопрос сепаратизма не появится. Не, ну вот это распад, так пытанне чаго... Ядерные боеголовки там, они... Пытанне чаго будуць хацець апозіцыя. Ну, па-першае, няма адзінай ліберальнай апозіцыі, ёсць розныя падыходы, ёсць розныя погляды. І збольшага, як вы правильно сказали, апозіцыя расійская настойвае на тым, каб Расійская Федэрацыя ў тым кшталце федэрацыі засталася, і нават пытанне канфедэрацыі не разглядае. І яна застаецца ў гэтым сэнсе вялікадзяржаўнай апозіцыі. Другі момант, колькі гэтай апозіцыі? Я не ўпэўнены ў тым, што апозіцыя ўвогуле прыйдзе да ўлады. Там хутчэй узнікне альбо пасля паразы у вайне з Украінай, ну, альбо пасля нейкіх унутраных пераваротаў алігархічны рэжым. Но в Беларуси тоже может. У Беларусі пад ціскам... У нас тоже оппозиция не мае ўлады. Ну, ўсё ж такі у нас арыентацыі грамадства на палітычныя дэмакратычныя перамены значна большыя, чым арыентацыі расійскага грамадства на гэтыя перамены. Запыт беларусаў на перамены, нават на еўрапейскі вектар развіцця, ну, складае там 50/50. Гэта ўжо паказчык. Такога ў Расіі, якая зараз асабліва там на ўзроўні гістэрыі, шавінізму, мы там закідаем бомбамі Берлін, Вашынгтон, Варшаву і гэтак далей, вельмі вялікі. І хутчэй, калі там нават і адбудзецца рэвалюцыя, она будзе значна больш радыкальная, аля гіркінская рэвалюцыя, чы прыгожынская, то больш такія радыкальныя агалдэлы, як іх кажуць, радыкалы прыйдуць да ўлады, якія будуць імкнуцца пабудаваць аля дугінскую новую імперыю. Таму вось гэта небяспечна. І запыт на ліберальную апазіцыю ў Расіі вельмі нізкі. Сябры чьёй пазіцыі вы прытрымліваеце? З пазіцыі Паўла пра тое, што з Расіі трэба абарваць адносіны, ці вы больш згодны з Іванам і Лізай? Пішыце ў каментарах ваше меркаванне. Если мы представляем, что, возможно, там какая-то новая Россия с каким-то новым правительством, может быть, либеральным или чуть менее либеральным, существует и появится, нету ли у нас белорусов риска еще больше потерять свою белорусскость? Потому что мы сейчас как будто бы все переживаем, ну, я беру это сейчас за константу, что мы же все там, да, немножко переживаем за то, что очень много российского в нашей медийной повестке, что белорусы там ездят в Россию, становятся по чуть-чуть россиянами и так далее и тому подобное. При этом, при всем, что Россия сейчас такой
bad guy, да, а что если Россия станет good guy, да, когда будет хорошая Россия, либеральная, и как будто бы еще больше можно с ними общаться, еще больше можно смотреть в их сторону, и еще больше стать чуть-чуть где-то россиянами и меньше белорусами. Есть такой риск? Или это очередная фантазия? Потому что мне нравится, что у нас разговор о разных фантазиях. Фантазия Павла — это Европейский Союз, о том, что мы вступим. Фантазия Ивана, что Россия развалится и появится 40 республик. У меня вот такая, что мы можем потерять еще больше, если Россия станет... Ну, слушай, но этот же риск, он сформирован немножко как бы из определенной теории того, как строится национальное самосознание, да. То есть я все-таки приверженец того, у нас была с тобой передача по поводу этого, то, что называется в русском языке гражданским национализмом, где, в принципе, основным элементом национальной идентичности выступает именно институт гражданства, да. Поэтому как бы то, что мы там потребляем медиапродукты иностранные, ну, мы там американские тоже потребляем активно, да. Сам факт потребления иностранных культурных продуктов, он в этой модели не означает как бы проблему, да. Потому что в этой модели вот эта вот как бы принадлежность к общему, она строится за счет того, что ты вот делаешь общие дела в государстве, да. То есть ты как бы кровно заинтересован, чтобы самому быть хозяином в своем доме. И в этом смысле ты даже просто на психологическом уровне, ну, скажем так, это то, что на самом деле происходит в Беларуси последние 25 лет, да, несмотря на то, что у нас в стране вот правит Лукашенко, но я помню 90-е, сейчас люди гораздо более националистичные, чем тогда. То есть этот процесс произошел даже просто по факту того, что мы живем как независимая страна. По своей конституции, по своим законам, у нас свой паспорт, да, то есть и время тоже делает свое дело. Поэтому я не знаю, угроза возникает чему? Национальному сознанию я не думаю, да. Тому, что нам сложно конкурировать на рынке культурных продуктов, но нам и сейчас сложно, да. Будет ли нам проще конкурировать на рынке западных культурных продуктов? Я не уверен. Там качество еще лучше. Поэтому нам придется научиться конкурировать и найти свои ниши. И неважно, это там в российском культурном пространстве, в западном культурном пространстве и так далее, так далее, так далее. Ну, сейчас я только добавлю, я хочу послушать и ваше мнение на этот счет. Но тут даже не про конкуренцию, и ты говоришь про потребление иностранных продуктов. Ну, например, тем же там шуточками и нарезками из интервью Тинькова забит весь ТикТок белорусский, да. Но забит ли весь белорусский ТикТок такими же шуточками, нарезками из интервью какого-нибудь европейского там банкира, миллионера или еще кого-то? Нет. А представляешь, когда таких Тиньковых станет... Это другой формат немножко, что сравнишь разные форматы. Про иностранные продукты я говорю про книги, которые переводятся. Говорю про фильмы, которые люди смотрят, они переводятся. Вопрос как бы языка, ну да, в Беларуси люди не знают английский язык так хорошо, как в Голландии. Ну, наверное, если бы знали, то, может быть, забиты были бы историками там Канье Уэста или чего-то. Ну, то есть вопрос как бы доступности, он тоже влияет. Но кто произвел продукт? Ну, переводной фильм произвели где-то, да, и в Германии могли произвести. Хорошо. Вы что-то хотите добавить, ребята, по этому поводу? То есть вопрос, еще раз я его быстро повторю, о том, что сейчас мы переживаем за то, что белорусы смотрят в эту сторону, а что, когда в той стране станет хорошо? Не превратится ли это в то, что мы условно скажем, да нормально, мы тоже... Не, ну, а доброе это что такое? Калі добра, это что на нас нам больше не будуць забараняць там развіваць нашу культуру, займацца сваімі справамі, не аглядаючыся на іх, но я не упэўнена, што як мы тады прыйдзем да іх самі. Я думаю, што ўсе хочуць, каб у нас было нешта сваё, а наконт таго, што Тинькоф і нарезкі, ну, расіян колькі? 140 мільёнаў, так? Беларусаў 10. Ну, зразумела, што мы у 140 разоў меньш мемаў. 14 разоў меньш мемаў. Миграция там 300, у нас там, да, 12 ну, так. или сколько. І, ну, як можам. Як можам, што можам. Я думаю, што калі Расія будзе больш дэмакратычная і больш добрая, то у нас таксама ўсё будзе нармальна. Мне падабаецца, што ты кажаш «калі», а не... Ну, калі.
Калі ў беларускай мове, но калі і так, калі... Калі ў беларусы палітычныя эліты беларускія не будуць разумець сваіх нацыянальных інтарэсаў, у нас добра не будзе. Ці будзе там лібераль, уже знову ставім сябе ў залежнасць ад Расіі. Калі там будзе добра, калі там будзе кепска. Что такое национальный Мы интерес? павінны сыходзіць з нацыянальны інтарэсы — гэта сукупнасць стратэгічных мэтаў дзяржавы, якія дазваляюць, дасягненне якіх і дазваляюць стабільнаму, бяспечнаму развіццю і грамадства, і адзінкі. Почему вы считаете, что белорусские политики не понимают? Не разумеюць, бо калі б разумелі, мы б не размаўлялі, ці мы выжывем на тэму, ці мы выжывем без Расіі ці не. Мы б ўжо казалі, мы выжывем без Расіі. Мы выжывем як самастойная незалежная дзяржава з мяжой дачынення да Расійскай Федэрацыі. У нас ёсць прыярытэты, у нас ёсць свае ўласныя нацыянальныя інтарэсы. Няма ніякіх расійскіх войскаў ў Беларусі і расійскіх базаў, няма ніякіх саюзаў з Расіяй, ні эканамічных, ні палітычных, ні вайсковых. Але вяртаючыся да пытанняў там культуры, ідэнтычнасці, да ўсё вельмі проста вырашаецца. Якая асноўная сістэма адукацыі ў Беларусі? Расейскамоўная. Што беларускія школьнікі вывучаюць? Вялікую расійскую рускую культуру. Яны не вывучаюць ангельскую культуру, літаратуру. Гэта ідзе ўсё там у старэйшых класах, у старэйшых класах у межах замежнай літаратуры. Колькі там заняткаў з рускай літаратуры і рускага языка, і колькі заняткаў з умоўна еўрапейскай культуры, там ангельскай мовы і гэтак далей. Вось прыярытэты. Калі зменяцца прыярытэты, калі людзі будуць ведаць, што французская культура, французская літаратура, кінематограф значна больш багацейшы ад расейскай, тыя там, бо ўсе усхваляюць пісьменні Дастаевскага ці Толстога, не ведаюць там ні Бальзака, ні Бомарше, ні іншых французскіх пісьменнікаў, дзе тыя ж самыя праблемы былі апісаны значна раней, чым Мальеры, чым у літаратуры расейскай, бо наша ментальнасць, она настолькі зміфалагізавана расейскасцю. У нас столькі міфаў, столькі стэрэатыпаў адносна таго, што вось расійская вялікая культура, мы проста не ведаем заходняй культуры. Мы нават сваёй культуры, беларускай, нацыянальнай, там і мастацтва, і гісторыі не ведаем. Вось калі гэта стане прыярытэтам, пашырэнне ведаў замежнай еўрапейскай культуры, уласнай культуры, то не будзе гэтай пагрозы. Што нам прынёс расійскі лібералізм 90-х гадоў? Што? Шансон. Все таксоўкі, там маршруткі, толькі гэта там, какой там цэнтрал? Владимирский цэнтрал. Всё. Шансон, круг і гэтак далей. Не французский шансон, да, надеюсь? Стилистически одинаковые. Шансона. Толькі расійская культура парадзіла вось такую спецыфічную музыку і культуру, бо яна крымінальная. Подождите, криминальная культура музыки есть в любой стране. Ну, например. Американский R&B рэп, пожалуйста. Ну, гэта не крымінальная. Криминальная. Не, ну мы как бы... все сидят по сегодняшний день. У нас когда происходит романтизация, идеализация, да, вот я иногда немножко вот слушаю, да, вас, Павел, и такое ощущение, что, вот вы знаете, вот вы говорили там про цели развития и так далее, но вы-то уже говорите политическими заявлениями, а не в попытке разобраться. Да. Ну, нам пачатку павінна акрэсліць, што гэта, а потым разрабатываць. Мне кажется, что вот вы представляете себе такой, знаете, вот такую Беларусь, вот романтическую, где люди, они такие образованные, культурные, там нет криминала, они вот ценят как бы вот себя, родных, и боронят, вот, да, готовы змагаться, да, там вот, и так далее, и так далее. Ну, просто вот даже, я не знаю, но современное же общество, оно живет во многом каждый день своей жизни немножко другими потребностями. Люди думают, как построить карьеру, как построить дом. Люди думают, как им, не знаю, использовать чат GPT, как, не знаю, сделать какие-то инновации, построить компьютеры. То есть мир же гораздо разнообразнее, он не ограничивается вот таким романтическим мышлением революционера. А у меня вот, когда я слушаю, вы как будто хотите, чтобы белорусы, это, знаете, был такой военно-патриотический клуб,
только белорусский националистический, где все знают книги, знают флаги. Спрашаеце тое, што я... І готовы, как бы, стаць за оружие. Лічыце, што трэба падтрымоўваць там гэты расійскі шансон, а не развіваць і ідэалізаваць сваё. То бок Свой шансон давайте развивать. ідэалізаваць крымінальную культуру Расіі, а не ствараць ці Культура так не работает. Это же як не это то, не что работает. разрешили. Люди начали это потребовать. Любая дзяржава гэта вынік нейкіх романтычных ідэальных уяўленняў пра дзяржаву. Злучаныя Штаты Амерыкі з аднаго боку быў гэты романтызм, з аднаго боку быў прагматызм, а з іншага боку фундаментальныя ідэальныя, ідэалістычныя уяўленні пра дзяржаву. Вашынгтон, Уільям Пен, Джеферсон. Злучаныя Штаты Амерыкі як дзяржава фарміраваліся на ідэальных прынцыпах. І дзякуючы таму, не на другіх універсальных, іншых універсальных прынцыпах. Сваёй менавіта на хрысціянскім ідэалізме, на роўнасці людзей. На роўнасці людзей. Будзе свайго ідэалізму, мы будзем казаць, гэты нацыяналізм, гэта ідэалізм. На роўнасці людзей, а мы про роўнасць людзей не вспоминаем. Роўнасць людзей знову. Тут ще про літаратуру, про гісторыю, а про роўнасць не вспоминаем. Так, толькі атрымоўваецца, што роўнасць прарасейская значна больш важнейшая, чым роўнасць прабеларуская. Не, а чаму мы ўвогуле ствараем гэтую дуальнасць? Чаму мы не можам казаць пра тое, што мы можам самі ствараць сваю культуру? У нас зараз так вывучаецца нашмат больш расейская культура, але пры гэтым вы самі казалі, што 50 на 50, так, погляды. Нехта глядзіць у Расію, нехта глядзіць на Еўропу. Не гледзячы на тое, што мы вывучаем 11 гадоў у школе толькі расейскую. Бо ёсць ідэалісты, 50%? Такія, як сказаў Іван, як я, якія пра гэта кажуць нон-стоп на працягу 30 год, што ёсць значная важная каштоўнасць уласная гісторыя, што размаўляюць на беларускай мове, нягледзячы на тое, што іх там кажуць, што гэта рамантыкі, рэвалюцыянеры, нацыяналісты. Дзякуючы ідэалізм Міцкевіча сфарміраваў вось гэтую ідэальнае змаганне за незалежнасць Польшчы. Слухайце, я яшчэ не так давно вучылася ў школе і добра памятаю, як нам выкладалі гісторыю, і гэта было не ў нейкай менскай школе, як нам выкладалі беларускую літаратуру. Ну і гэта сапраўды вельмі нацыяналістычны погляд быў. Там пра ВКЛ вельмі шмат у нас у гісторыі, пра беларускую літаратуру, ну, настолькі ж часоў, колькі расейскай. Ну і выкладалася яна не горш. Так, можа, самі школьнікі не вельмі зацікаўленыя яе вывучэнні, яна там, падаецца ім нейкай незначнай, але гэта ўжо іншае пытанне. Калі на нас не будзе так ідэалагічна ўплываць наше палітычнае кіраўніцтва, так, Лукашенко мае пэўныя прарасейскія погляды. Калі гэта ўсё зменіцца, то і сістэма адукацыі зменіцца, магчыма, людзі абяруць самі нейкі еўрапейскі выбар. І гэта ніяк не мяшае нам не рабіць граніцу, мяжу з Расіяй і выбудоўваць адносіны з еўрапейскім звязам. Слухайте, а што вы лічыце яшчэ крышачку пра умоўную культуру, калі апроч таго, чтобы рабіць беларускую культуру і займацца сваёй культурай, ці можам мы па крышачку беларусізировать расіян? Ну вось до нас приезжают россияне, шмат россиян приезжают в Минск. Ці можем мы их как-то нормализовывать и привозить до своих стандартов? Я вам нават болей... Да, зараз, що я ще маю на увазі. Наприклад, паводле саюзної держави, ці можем ми адчыніць беларускія школы ў Расіі? У нас же саюзная держава, чаму не? Ну, якраз у гэтым кантэксце тут і праблема, наўрад ці гэта магчыма, але наконт беларусізацыі пэўных рэгіёнаў я тут абсалютна згодны. Больш таго, да нас звяртаюцца да так званых нацыянал-рэвалюцыянераў. Прадстаўнікі Балтыйскай рэспублікі, гэта Крулевец, былы Кёнігсберг, прадстаўнікі Смаленскай рэспублікі, якія так хацяць стварыць Смаленскую рэспубліку, Наўгародскай рэспублікі. І мы можам нават у кантэксце такіх дыскусій... Вы ж ведаеце, што іх не існуе, так? Клуб рэканструктораў. Скажем так, любая дзяржава — гэта вынік канструкцыі. Ніколі гэтыя дзяржавы там 200-300 гадоў не існавалі. Любая дзяржава — гэта канструаванне. Еще институты, институты ствараюцца... эволюционно развились. Это не обовязково.
это не из-за идеи, Не знаете. абавязкова. Была Рымская імперія, яе зараз няма. На аснове Ну, Рымскай это, імперіі ну, ўзнік... потому что идея развалилась, потому что завоевали. Такі разваліцца, будзе разваліцца таксама эрозія будзе гэтых інстытутаў расійскіх. Усе дзяржавы калісьці ўзнікнуць, калісьці ўзнікнуць новае аб'яднанне, як ніколі не існавала еўрапейскага звязу, і ён паўстаў. За 50 год, больш чым за 50 год, стварылася такая магутная канструкцыя. Канструкцыя, штучная канструкцыя, умоўна, бо гэта не нацыянальная, не грамадзянская, штучная канструкцыя, якая была ў галавах, пачынаючы ад Канта, скончваючы... Так добра, так вось наконт беларусізацыі. России построили. Наконт беларусізацыі. Напрыклад, у Балтыйскай рэспубліцы ці ў Крулеўцы там даволі шмат беларусаў. Там даволі шмат беларусаў у кантэксце вось такога рэгіянальнага распаду. Безумоўна, гэта можа быць асобнае нейкі анклаў, тым больш, што гісторыя з Расіяй там збольшага і не звязана. У Новгарадзе Новгарад мае сваю ўласную традыцыю, гісторыю, значна большую, чым, ну, скажем так, 50-50. Столькі год яна існавала як рэспубліка, і столькі ж год яна існавала як частка Масковіі. Ну, пра Смаленск. Смаленск – увогуле наш рэгіён гістарычны. І чаму мы не можам там прасоўваць свае інтарэсы і узмацняць свае ўплывы? Конечно, не можам. Мне падаецца, што неяк дзіўна трошкі, што мы збіраемся разваліць Еўропу да сярэднявечча, літаральна. Не збіраюцца. Мы разбіраем, як гэта ўзнікала, як гэта Тоска по истории. Но возвращаясь вот к вопросу стратегии, на самом деле, очень хороший вопрос. Что можем сделать? И Беларусь, на самом деле, нужно делать то, что сейчас Польша делает по отношению к белорусам. Когда в России поменяется политическая система, и, грубо говоря, у нас появится больше возможностей для маневра, нам в Беларуси надо делать свободную экономическую зону и привлекать максимально всех самых талантливых, самых европеизированных россиян, привлекать в Беларусь, чтобы они там открывали компании. И вот на стыке вот этих двух, грубо говоря, блоков, и будет ситуация, ну, и там Россия не сразу вступит в Европейский Союз. Дай бог, чтобы когда-нибудь вступила. Я все-таки надеюсь, но может вступит. Может, мы раньше вступим, а может, нет. И вот на этом стыке нам как раз и надо быть самыми проевропейскими, как бы так вот, таким экспортным продуктом. И мы на этом очень много сможем выиграть. Потому что если мы сможем построить такой хаб свободно-экономический и сказать, слушайте, россияне, у нас как бы вот тут мы возле Европы, мы все про Европу знаем, мы вас проконсультируем, как там правильно вести себя, как правильно бизнес открыть, как правильно там таможенные пошлины оформить. А россияне только делают, что слушают другие народы. Слушай, но вопрос же не в том, ты же никогда не говоришь вот таким вот там на 140 миллионов. Ты всегда говоришь с конкретным бизнесом, с конкретным стейкхолдером, с конкретной сферой. И то, что, например, уже начинало происходить, когда тот же завод Штадлер построил производство в Беларуси для того, чтобы в том числе работать на российский рынок. Вот это пример этой истории. То есть нам нужно максимально все, что связано с Европой, но то, что работает, например, на российский рынок, завязывать на себе. И вот это, как бы, наверное, правильная стратегия. Ну да, но смотри, сейчас ты говоришь про будущих россиян, которые мы ж тут все в фэнтези режиме будут делать в Беларуси какие-то нормальные вещи. Конечно. Но ведь сейчас тоже есть россияне, которые приезжают в Беларусь и делают бизнес, инвестируют в Беларусь. Супер. Супер. Просто нам почему-то это не нравится. Я не знаю, кому не нравится. Нам, может, не нравится поведение людей на улице, это понятно. Но если к нам приходят инвестиции, ну, любые инвестиции надо принимать. И из Средней Азии, и из Европы, да, но мы не знаем, как будто бы с этими инвестициями в нагрузку идет еще и специфическое отношение к белорусам, и такое немножечко, знаешь, присвоение Беларуси в себе в сторону России. Ничего. Вот в нагрузку к этим инвестициям. Со временем пройдет. Так, я так само думаю, што ну, трэба трошки больше часу, и так само будуць толькі на зеленую вуліцу пераходзіць и все такое. Ну, тогда нужно не только время, но за ўсё гэта прывядзе да таго, што пасіянары ўвогуле з Беларусі з'едуць, і гэта застанецца, калі мы реально глядзім, калі не фантазаваць там хабы, развал России, а глядзець на тэндэнцыі.
тэндэнцыі такія, што русіфікацыя Беларусі павялічваецца, дзякуючы таксама інвестыцыям, і паступова Расія прыдбае ўсе ключовыя актывы Беларусі, нават тыя, якія з'яўляюцца дзяржаўнымі. А з іншага боку будзе павялічвацца культурны прэсінг і палітычны прэсінг, які будзе змушаць да таго, што пасіянары проста з Беларусі будуць з'язджаць. І калі будзе той ключовы момант, пра які мы тут усё кажам, развал там Расіі, дэстабілізацыя рэжыму палітычнага, гэта мы кажам пра рэал-палітык, то ў выніку Беларусі будзе хутчэй за ўсё парамілітарысцкі алігархічны рэжым, арыентаваны на Расію і ў звязцы з Расіяй. І вось гэтыя мары, пра якія мы тут з вами разважаем, пра рвы, там, пра межы, пра інтэграцыю, яны застануцца марамі. Бо будаваць новую Беларусь проста не будзе каму. Яна стане калоніяй, там, субкалоніяй Расіі, квазі-прыднестров'ем, з русіфікаванай, з культурай, якраз такі з мазгамі, з мысленнем, ура, патрыятызм, там, дзень перамогі, нават паглядзець на гэтыя урыўкі, якія з'яўляюцца у медыях, наколькі індактрынуюць зараз дзяцей і моладзь у школах. Ну, проста індактрынацыя якраз такі з прэферэнцыямі, прыярытэтам Расіі. Вось гэта небяспечна, гэта рэальнасць. І з гэтай рэальнасцю мы сутыкнемся. Але калі казаць пра бізнес, то не ведаю, ну прыйшоў МТС. МТС гэта расійская кампанія, робяць рэкламу па-беларуску. Прыйшоў, не ведаю, Samsung кітайскі, робяць рэкламу па-беларуску. Людзі, пасіянары з'едуць адкуль? З працоўных месцаў, ну так, яны ствараюцца там на расійскія інвестыцыі. Але там таксама будуць працаваць і беларусы. Прасцей ўсё ж такі жыць у сябе дома, у хаце. Ну, камусьці будзе прасцей, камусьці будзе прасцей з'ехаць і будаваць новае жыццё. Я не ўпэўнена, што гэта камусьці прасцей поўнасцю заново пачынаць жыццё. У нас заўсёды было шмат расійскіх кампаніяў, і ніколі яны нікому не заміналі, усе, наоборот, хадзілі, працавалі. У нас было шмат расійскіх кампаній, бо не было шмат еўрапейскіх кампаній з прычыны таго, што мы былі ў саюзе з Расіяй эканамічным, палітычным, стратэгічным, з высокімі рызыкамі эканамічнымі, якія не хацелі, што прывяло да таго, што еўрапейскія кампаніі не хацелі інвеставаць. Была спроба пабудаваць Форд, завод перанесці ў Беларусі. Гэта скончылася вельмі кепска для гэтай кампаніі. Тое ж самае Мотавелла і іншыя кампаніі, якія умоўна хацелі... Тут точно Россия не виновата, потому что... Так и Россия подтримливает эту систему. Заводы БМВ в России были спокойно. То есть это не в России проблема, значит, я так думаю. Так, конечно, не в России. Сябры, дзякуй, што падтрымалі мяне лайкам ці каментаром ці тым і тым. У мінулым выпуске я больш не сумую. Зрабіце гэта, калі ласка, зноў. Стоит ли сейчас демократическим политикам, оппозиционным демократическим силам искать какие-то точки контакта с Россией, искать себе союзников? Я имею в виду не в вымышленных республиках, а в реальные какие-то контакты. Или это принесет только ущерб сейчас? Слушай, ну... Как бы те, вот, кто сейчас, вот после 2020 года, вот эти все, которых Павел не очень долюбливает, но мы же, как бы, в принципе, пытались на этом поле работать. И тут немножко два разных направления. То есть, с одной стороны, есть вот эта вот оппозиция российская, с другой стороны, есть, как бы, мнение о белорусских оппозиционерах, как бы, в России, да? Что касается там, вот, например, с первого, мы встречались с разными людьми из российской оппозиции, но, честно говоря, не очень понятно, поскольку мы все находимся за рубежом, не очень понятно за рубежом, какие у нас общие проекты. Да? Потому что, по сути, у нас же основная работа – это дипломатические усилия. И получается, что мы говорим совершенно про разное, мы как бы не усиляем друг друга на встречах от объединения, мы, наоборот, как бы размываем фокус. Они на встрече говорят про Россию, мы про Беларусь. Не очень понятно, где здесь как бы вот что делать. У нас как бы
Про эмиграцию тоже. Российская эмиграция, белорусская эмиграция, ну, там разные там целевые аудитории, немножко разные задачи. Что касается того, как россияне, например, относятся к оппозиции в Беларуси, это, наверное, важный аспект. И мне кажется, очень долгое время удавалось эти симпатии поддерживать. Да, я помню, как там у ТАСС была целая рубрика отдельно протеста в Беларуси, и вот писали там, так далее, так далее, так далее. То есть я думаю, что стратегически не очень правильно отторгать какими-то громкими заявлениями, грубо говоря, там, российскую аудиторию. И... Например, какими ты имеешь в виду какие-то конкретные заявления? Слушай, ну вот эти вот, ну как бы, ну вот у нас, когда появляются на горизонте люди, которые говорят, вы знаете, мы Россию должны вот все развалить вместе, да. Я не считаю, что Россию нужно развалить. Ну, слушайте, кто-то говорит, но это просто, мне кажется, во-первых, безответственно, и люди не очень все понимают последствия вот этого. И для Беларуси тут ничего хорошего не будет. Вот. Но сейчас просто, когда забит эфир пропагандой российской, то очень сложно, да, достучаться. То есть практически я думаю, что мы не можем достучаться до своей белорусской аудитории, не то что уже до российской. И мы в этих условиях работаем, и поэтому тут тоже получается, что с этим можно было работать, если бы была определенная ситуация, как в 2020 году это имело смысл. И мы хотели бы, чтобы там все соседи, да, там, например, позитивно события воспринимали. Сейчас как бы нет даже событий, к которым нужно формировать отношения, да, нет протестов, нет чего-то. Поэтому сложный вопрос. Так вроде по логике, ну вот мы же там все там, да, в изгнании все такое. Но повестка разная, целевые аудитории разные, реальность работы разная. Вот. На практике это просто, ну, не получилось. Просто не очень понятно, зачем. Ну, я вось думаю, што шукаць кантактаў, напэўна, не трэба. Ну, няма, як сказаў Іван, навошта. Але, напрыклад, у нейкім там антываенным руху мы маглі б супрацоўнічаць, так? Але, ну, не атрымалася, не робім. Ну, і проста нейкія чалавечыя кантакты, мне падаецца, шмат хто падтрымлівае з расійскай апазіцыі, ну, проста з нейкімі актывістамі, напрыклад, не абавязкова казаць пра класічную ліберальную расійскую апазіцыю. Ну і гэта добра, тому што калі мы думаем пра нейкую будучыню, і нам трэба будзе разам ім дэмакратызаваць Расію, а нам дэмакратызаваць Беларусь, было б добра, калі б мы ўжо ведалі адзін аднаго, ведалі, што чакаць адзін ад аднаго. І мне падаецца, гэта проста ў будучыні зрабіла б камунікацыю прасцей, але гэта зноў-такі пра нейкія казкі і фантазіі. Павел? Ну, як мне падаецца, па-першае, беларуская апазіцыя розная, так і расійская апазіцыя розная. Як і зараз у асяроддзі беларускім дэмакратычным адбываюцца міні-войны і расколы. Так было заўсёды і у расійскай апазіцыі. Узаемная крытыка, узаемнае абвінавачванне, недавно Гордон у размове там па сутнасці ўсю апазіцыю абвінаваціў у тым, што яна працуе і працавала на КДБ ад Навальнага да прабачце, вылетела з головы. Кого-то напоминает. Так, там олігарха. Вось толькі Каспарова ён больш-менш пазітыўна ацэньваў. Таму на сённяшні момант я не лічу, што гэта не мае ніякага значэння для будучыні. Усе адносіны, як з апазіцыяй, так і умоўна, тым больш не з апазіцыяй, яны з'яўляюцца таксічнымі. Тое, што мы павінны рабіць сёння, гэта ясна разумець, што мы будзем рабіць з краінай. Што мы, як беларуская апазіцыя, як беларуская дэмакратычная супольнасць, як мы будзем будаваць краіну, на якіх прынцыпах, на якіх інтарэсах, што ёсць для нас Расія. Дэмакратычная, недэмакратычная не мае значэння. У любым выпадку Расія будзе заўсёды выклікам. Эканамічным, палітычным, геапалітычным для Беларусі. З гэтага мы павінны сыходзіць у будаванні адносінаў да Расіі. Лічыце, што Расія гэта непрадказальны, скажем так, прыродны катаклізм. Вось ён непрадказальны.
Усе цывілізацыі, усе нацыі будаваліся, як увогуле чалавечая цывілізацыя, чалавечая дзяржавы будаваліся у выніку супрацьстаяння з гэтымі знешнімі выклікамі. Калі дзяржава, нацыя, народ змог перамагчы гэтыя знешнія вонкавыя выклікі, яны будавалі моцную дзяржаву, моцную цывілізацыю. Калі не, яны знікалі. Як Егіпет, Месапатамія, там, Перская імперія, імперія Александра Македонская і гэтак далей. То бок мы павінны сыходзіць з таго, што Расія ў любым выглядзе будзе катаклізм. Распадзецца яна, будзе катаклізм, хаос, там, ядерная зброя. Застанецца яна, будзе катаклізм. І з гэтага мы павінны сыходзіць. Пытанне, што мы можам зрабіць? Як новая, умоўна, палітычная эліта, калі будзем кіраваць краіны, нават проста гэтыя сцэнары прапісваць. Што мы можам зрабіць, чаго мы не можам зрабіць? На каго мы можам разлічваць, чаму мы можам разлічваць, чаму не можам. Мы тут не размаўлялі, напрыклад, таксама пра магчымасць стварэння нейкага рэгіянальнага саюзу, які праект існаваў у 90-х гадах, там, Балта-Чарнаморскага, што магло б прыспешыць працэс дэмакратызацыі, калі гэта было б зроблена ў 90-е гады. Вось чым мы павінны займацца, а не думаць, там, падабацца беларускай апазіцыі ці не падабацца. Мы не павінны сабой гандляваць, мы не павінны гандляваць сваімі прынцыпамі. Ну, у любым выпадку, калі мы зробім фундаментальныя кансалідуючыя рэчы, калі мы фактычна выйдзем з таго крызісу, калі мы выйдзем, зноў тут калі, з гэтага крызісу, якой апынулася ўвогуле беларуская дэмакратычная супольнасць, тады мы можам не пра нешта размаўляць. Зараз гэтае ключовае зразумець, дзе мы знаходзімся. А мы знаходзімся нават як з дэмакратычнай супольнасцю. Мы знаходзімся в Польшы. Не толькі ў Польшчы, ў Літве, ў Чэхіі, па ўсяму свету, як габрэі калісьці. Магчыма, гэта нас загартуе, і мы ў стане будзем адбудаваць. Мне кажется, на евреев не очень похоже. Ну, да ладно. Вот. Но знаешь, кстати, что как бы работает, наверное, все еще экспертный обмен, да, то есть вот и тут вот наши политаналитики, скажем так, они, мне кажется, неплохую работу делают, потому что вот у... Почему ты языковый? Если они неплохую работу. Слушай, ну, у нас же есть этот спор, да, кто компетентен там оповещать события, кто нет. Там Паша Слюнтин много жаловался, что хороших таких, ну, как он, наверное, там не приглашают, других приглашают, но это другой вопрос. Развилось все равно понимание про Беларусь, да, вот после этой вспышки 20-го особенно года многие как бы экономисты, российские политологи, они что-то наконец-то начали про Беларусь современную знать. Здесь есть такое небольшое, знаешь, пространство, причем оно очень похоже на то, как и на Западе мы про Беларусь рассказываем. Потому что если есть ощущение, что в Штатах или в Британии или во Франции про Беларусь там больше знали, чем российские экономисты, ну, примерно одинаково, да. Поэтому вот академическая как раз супольность и эксперты, ну, это вот такое пространство возможностей. Да, это такой типа, суперскучный, занудный формат, но вот он работает, мне кажется. У литовцев за короткий период, может быть, я преувеличиваю, может быть, нет. Преувеличиваю, может быть, потому что я нахожусь в этом бабре, и ко мне периодически прилетает за какие-то передачи про литвинизм. Так вот, у литовцев получилось за короткий период немножко белорусов как будто бы пристыдить о том, что мы вот имеем какие-то притязания там, на историю, на территорию, там, на Литву еще и так далее и тому подобное. И белорусы вот уже как будто бы, у которых никаких таких притязаний нет, уже ходят, переживают и оправдываются. Почему у нас не получается сделать это с россиянами? Ну, па-першае, тое, што з чым сутыкнуліся ў апошнія гады, гэта штучна спланаванае дзеянне якраз такі літоўскага боку. Ніколі да гэтага, вось да апошніх год, ніколі беларусаў там не абвінавачвалі, нягледзячы на тое, што ясныя былі дэкларацыі пра супольную гісторыю, літвінства, не літвінізм, а літвінства, яно дзейнічала, яно функцыянавала. Праблема ў тым, што у палітыку літоўскую прыйшлі проста літоўскія шавіністы, якія пачалі
ствараць з беларусаў, атрымалі магчымасць стварыць з беларусаў вобраз ворага, прычым штучныя маніпуляцыі, укіды, інфармацыйныя дыскрэдытацыі. І вось гэта мэтанакіраванае дзеянне, ну, з тым, як гэта атрымалася. Але я з гэтым згодна. Я ж сумаю, чаму вось у нашых шавіністаў не атрымліваецца зрабіць тое ж самае? Бо гэтым ніхто не займаўся, бо знову мы, як беларуская нацыя, ніколі не прэтэндавалі на нешта там іншае. Да і не было такіх намераў. Гэтыя вось перагляд гісторыі, ён пачаўся якраз такі з расійскага шовінізму, спробаў знішчыць. Расійцы выбачаліся умоўна перад намі, як мы зараз выбачаемся перад літоўцамі. Саме чаму мы павінны? Мы не павінны выбачаем. Не выбачаем. Так, Женя, ну, выбачаются все-таки в основном те, у кого, может, есть литовские ВНЖ. Ну, может, когда будут белорусские ВНЖ у россиян, то тогда тоже будут оправдываться, да. Ну, то есть я не слышал там, что там кто сидит в Беларуси, сильно бы оправдывался. Я, честно говоря, тоже не оправдывался. Честно говоря, за что? Безумоўна. Ёсць умоўны гістарычны погляд і гістарычны падыход. Возьмем мапу Беларускай Народнай Рэспублікі, мапу беларускіх інтэлектуалаў, якія стваралі нашу першую дзяржаву. Там Вільна беларуская, там Смаленск беларускі, там палова вось гэтай памежнай тэрыторыі. Опять будут проблемы. Не, гэта трэба казаць, і трэба казаць гучна. Возьміце мапу гістарычную Польшчы, другая рэч Паспалітая, усходнія крэсы. Яны да сённяшняга моманту выкарыстоўваюць гэтую тэрміналогію усходнія крэсы ў дачыненні да Беларусі. І тут у гістарычнай дыскусіі падымаць гэтае пытанне ніякай праблемы я не бачу. Праблему робяць пэўныя палітыкі ў Літве. Пэўныя палітыкі ў Літве. Гэта трэба казаць гучна. Мы спрабавалі навязаць кантакты, прапанову неаднакротна давайце у сейме, склікаем канферэнцыю, паразмаўляем рэальна пра гэтыя пагрозы, ці яны ёсць. Не, гэтае пытанне не падымаецца. А што тычыцца Расіі, то, безумоўна, тут не тое, што там і расейцы павінны выбачацца, но это шмат за што павінны выбачыцца. І за генацыд, і за галадамор у Беларусі, і за расстрэльных паэтаў беларускіх, і за русіфікацыю, саветызацыю, за 1000 спаленых кніг. Раней за Гітлера спальвалі беларускія кнігі і кнігазборы. Церковныя кнігі уніяцкія спальвалі. 1000 кніг знішчылі нашу культурную спадчыну. Ну, я думаю, што не дачкаемся мы да гэтага выбачэння, нам яно і не патрэбна. Я лічу, што мы проста, безумоўна, павінны гучна казаць так, што ў нас мы былі моцнай дзяржавай, што мы, умоўна, білі маскалёў нават, калі гэта не падабаецца і ў Магілёве, і ў Смаленску, і Маскву занялі разам з Рэччу Паспалітай. Гэта гісторыя была, гэта, натуральна, мы не павінны гэтага саромецца. Вось в чым пытанне. Мы не павінны саромецца нашай гісторыі, што былі моцныя мы з маскалямі, з маскоўскім княствам вялі больш войнаў, чым з іншымі дзяржавамі. Нават больш, чым з Тэўтонскім і Крыжацкім ордэнам разам узятымі. І больш праблемы і больш знішчэнняў прыйшло якраз такі адтуль. І гэта мы павінны гучна казаць, гэта павінна пісацца ў гісторыі. Павінна пісацца ў гісторыі. І вось на гэта мы павінны абапірацца. І, канешне, не саромецца таго, што так у нас былі планы, у нас была сваё бачанне незалежнай Беларусі ў 18-19 годзе. У кожнай дзяржавы, якая ўзнікала пасля 18-го году, было гэтае бачанне. У Чэхіі літоўцы анексавалі Мёльмы, в сэнсе зрабілі гібридную аперацыю у 20-х годах. Просто забрали... Гибридная оккупация уже существовала тогда. Да, безумоўна. То бок і гэтага яны не саромяцца. Нават медалі выдавалі за... Здесь на 100% поддерживаю Павла. Ну, слушайте, ну да, победами нужно гордиться. Если было Великое княжество Литовское, ну то как бы не вижу вообще проблем. Это наша история. Добре, будемо ганаритися перемогою і живе Білорусь. Живе Білорусь. Жила.